Клуб па хакеі на траве Гомель працягвае падрыхтоўку да чэмпіянату Беларусі сярод мужчынскіх каманд, які распачнецца напрыканцы жніўня. Асаблівасць гомельскай дружыны ў тым, што ўсе гульцы мясцовыя выхаванцы. Наша здымачная брыгада пабывала на адкрытай трэніроўцы пяціразовых бронзавых прызёраў нацыянальнага першынства. Клуб па хакеі на траве Гомель у чэмпіянатах Беларусі выступае з 2012 года. За 7 сезонаў каманда 5 разоў падымалася на трэцюю ступень п'едэсталу гонару. Апошнія 4 гады гамельчане заўсёды ў прызёрах. Зрабіць крок на прыступку вышэй перашкаджае адно. Гомель клуб аматарскі. Змагацца на роўных з прафесіянальнымі камандамі, брэсцкім будаўніком і хакейным клубам Мінск непроста. Між тым гамельчане далёка не статысты. У саставе ёсць гульцы нацыянальнай каманды розных узростаў. На сённяшні дзень у нас з нашай каманды в Ю-16 двое ребят, маладзёжнай трое і в нацыянальнай камандзе Рэспублікі Беларусь у нас три игрока, вратарь и два полевых игрока. То есть это вот единственный случай, наверное, в Республике Беларусь, когда любительский клуб в национальную команду поставляет игроков, и они там не на последних ролях. Клуб аматарскі, а гэта накладвае свой адбітак. Трэніруюцца гульцы ў свабодны ад асноўнай працы ці вучобы час. Лепшы варатар мінулага чэмпіянату Беларусі, член нацыянальнай каманды краіны Аляксандр Паўчынец працуе ў лакматыўным дэпо. Сумяшчаць працу і спорт непроста, аднак любоў да хакея пакуль бярэ верх. Хакей это образ жизни, но в последнее время всё сложнее и сложнее совмещать, потому что без постоянных тренировок невозможно роста. Конечно, это образ жизни и получается, на работе немножко идут навстречу, и пока получается. Вырашаць арганізацыйныя пытанні клубу дапамагае гарадская арганізацыя Беларускай федэрацыі хакея на траве. Гульцоў пастаўляе дзюшар нумар адзін. Зараз у спартшколе на аддзяленні гэтага віду спорту займаецца больш як 100 дзяцей. Лепшыя папаўняюць клуб «Гомель». Прычым дзверы адчынены для кожнага. Галоўнае – дэманстраваць вынік. Маладосць – адметная рыса гомельскай дружыны. Разам з вопытнымі гульцамі выступаюць і 15-гадовыя хакеісты. Такое цеснае ўзаемадзеянне выгадна і для школы, і для клуба. Вот есть опыт, есть соревновательный процесс, есть соревновательный процесс. Зачем более с сильнейшей командой, да, ты на площадке играешь, тем проще тебе потом выступать в первенствах. Это все-таки опыт, это мастерство, там тоже есть именитые спортсмены, которые где-то что-то можно подсмотреть, где-то показать свою силу, свое умение, свои навыки. У чемпионате Беларуси по хоккею на траве удельничают 6 мужчинских команд. Схема проведения – осень-весна. В осенью 2019-го отбудется первый этап. Вырашальные поединки, а так само плей-офф запланованы на май 2020-го. Года. Задача Гомеля – паўтарыць вынік апошніх гадоў і стаць бронзавым прызёрам. Пра большае пакуль толькі марыць. Без пераходу ў лік прафесіянальных каманд змагацца за верхні радкі табліцы амаль немагчыма. Максім Савін, Вольга Канавалова, Валера Гапанько, Тэлерадыёкампанія «Гомель».